Нядзеля – дзень, які па даўняй традыцыі варта з сям'ёй праводзіць. Ну, гэта мы ведаем. Гэта нам не трэба нагадваць. Таму яшчэ напярэдадні бялізна папрасавалася. Падлога вымылася, пыл сцёрся, нават кветкі паліліся. Акінулі крытычным позіркам свае квадратныя метры. Ну, і пахвалілі сябе за зробленае, і вось мы гатовыя да незабыўных, шчырых, вясёлых, нязмушаных сямейных пасядзелак. Калі хто падумаў, хто такая, чаму не ведаю, адкажу. Вольга Сацюкян, і я адна з чальцоў вялікай хіт-параднай сям'і. Прывітанне! У эфіры зараз нацыянальны хіт-парад 100 песень для Беларусі. Мы пачынаем! З мінулага тыдня, ды уласна кажучы, як і з мінулага года, правілы нашай гульні не змяніліся. Пачынаем з балючага, з развітання. Вось тут я магла столькі ўсяго сказаць, але доўгія провады, лішнія слёзы. Разлічуся з абавязкам непрыемным, далей усё будзе куды весялее. Называю тых, хто на гэтым тыдні не здолела чуць, чаго патрабавала ваша музычная душа. Хто не ўпісаўся ў ваше ўяўленне пра хіт-парадную бездакорнасць. Такім чынам, 5 нешчасліўцаў тыдня. Вашай гасціннасці не заведаў гурт «Дразды». Цыганачка гай, цыганачка гай, цыганачка чорная, пагадай. Даніл Дубравін, і табе з намі не па дарозе. Иди, Доня, догаю. Выбывае з гонкі Дар'я. Я догаю не дайшла, а ўжо зелейка знайшла. Выкапала караня з-пад белага камяня. Улі Мітько таксама не атрымалася расчуліць вашы сэрцы. Час перадыхнуць і для Інгі Кісялёвай настаў. Ой, по чыстому полю. Мы выбіраем, нас выбіраюць. Як гэта часта не супадае. Ну што ж, бывае, гэта жыццё. Дарэчы, у вашай уладзе вярнуць у строй тых, хто зусім выпадкова спатыкнуўся на плацу ці зацягнуў песню, не дачакаўшыся загаду. У нашай афіцыйнай групе УКонтакце пакідайце свае прапановы і просьбы. Мы іх разгледзім, абмяркуем, прагаласуем ізноў, абмяркуем, паспрачаемся, пасварымся, разгледзім, памірымся, абмяркуем, прагаласуем і пастараемся выканаць усе вашы пажаданні. Дарэчы, якраз цяпер я з задавальненнем саступаю месца тым, каго вы рознымі спосабамі спрабуеце ўнесці ў сцэнарый хіт-параднага свята. Глядзіце, слухайце і галасуйце, калі ўжо папрасілі, а мы выканалі. Я вчора не быў і цяпер няма. Божая сэрдэня забыў пра цябе. Божая сэрдэня забыў пра цябе. Забыць не забыць.
Дзяўчына, шуміць гай, каго верна любіш, то забывай, каго верна любіш, то забывай. Няхай шуміць, хай гудзе, няхай шуміць, хай гудзе. А хто верна любіць, той сам прийде, а хто верна любіць, той сам прийде. Мясо. Ступило у чуток, мыши молотили, кураняту с тетюшками дамлы наносили. Ну вось, пяцёрка тых, хто рвецца ў бой на музычным рынгу, абвешчана. Далей справа за вами. Толькі вам вырашаць, хто з гэтага бою выйдзе пераможцам і такім чынам заваюе ганаровае хіт-параднае месца. Хачу папярэдзіць навічкоў, зрабіць гэта няпроста, але магчыма. І зараз я па чарзе буду называць тых, хто на гэтым тыдні вашымі стараннямі, намаганнямі атрымаў права пераможцам залацца. Такім чынам, дзясятка шчасліўчыкаў тыдня. Пачынаем па традыцыі з першага з канца месца. Для гурта «Аура», які размесціўся на ім сёння, гэта пазіцыя добра знаёмая. Я разумею, што ўсё пазнаецца ў параўнанні, і многія пра гэта месца толькі могуць што марыць. Але я лічу, што «Аура» ўжо можна і вышэй уздымацца. Паклонікі, прачынайцеся ўжо, абуджайцеся, вясна ў дзверы грукае. Я
З радасцю спяшаюся паведаміць у хіт-парадным сямействе прыбаўленне. Прашу любіць і шанаваць Іскуі Абалян. На мінулым тыдні яе становішча было даволі кісткім, як і ва ўсіх, хто трапляе ў спіс дабаўленых. Гэта той самы выпадак, калі або пан, або прапаў. Не прапала Іскуі, здолела прабіцца ў кагорту лепшых. Яна на гэтым тыдні 9-я. Через реченьку, через биструю скочу, перескочу. Отдай, мамочка, отдай, родная, за кого я хочу. Мамка отдала, ще наказ дала, 7 год не бывать. Вернешься, дочка родная, то выгоню с хаты. Прожила годок, прожила другий, третий не стерпела. Обернулась шерой зязюляй, к мамке полетела. Лесом летела, поле ломала буйными крылами. Полем летела, землю кропила дробными слезами. Полем летела, землю кропила дробными слезами. Прилетела в сад, села на дубок, стала куковать и стала куковать, жалю додавать, как почула мать. Мамка родная у окенцы сядет, рушник вышивает. Братейка по двору ходить,
8 месца. Тут без змяненняў. Яго зноў займае Александр Патліс. Як нябеснае свяціла абуджаецца, па небу коціцца, заходзіць, а назаўтра зноў абуджаецца і ўсё да жыцця абуджае. Так і наш Александр Патліс. То вышэй у хіт-парадзе узнімецца, то на некалькі прыступак апусціцца, але нікуды, на шчасце, не злетае. Так трымаць, Александр, так трымаць, паклоннікі! Поглядає, павлюк на ганулю скоса позирає. Ох, доля моя, сині очі твоє, як тебе не бачу, болить серце моє. Ох, доля моя, сині очі твоє, як тебе не бачу, болить серце моє. Як тається тера, що летать не хоче, так моє серце за тобою лякоче. Як я колеса, что летать без мази, я до тебя прилип, як свинья до грязи. Як я колеса, что летать без мази, я до тебя прилип, як свинья до грязи. Ой, доля моя, ой, доля моя, ой, мила моя, ой, мила моя. Ой, высок же высок, як лопать на печи, а ты мне все кажешь, что я не до речи. Куплю тебе цебар, поставлю ля хаты, хай тебе напомнить, что я не женатый. Куплю тебе цебар, поставлю ля хаты, хай тебе напомнить, что я не женатый. Ой, доля моя, ой, доля моя, ой, мила моя, ой, мила моя. Ох, доля моя, сині очі твоє, як тебе не бачу, болить серце моє. Ох, доля моя, сині очі твоє, як тебе не бачу, болить серце моє. Ох, доля моя, сині очі твоє, як тебе не бачу, болить серце моє. Яшчэ адзін даўнейшы набытак хіт-парада. Цудоўная Кейсі. Не дазваляюць і, напэўна, не дазволяць фанаты, каб дзяўчына пакінула п'едэстал гонару нацыянальнага хіт-парада. І з чаго б гэта ёй яго пакідаць? Няма ніякіх падстаў. Прыгожа. Таленавітая дзяўчына. Прыгожа і таленавіта спявае пра прыгожы, цяпер ужо трэндавы беларускі прадмет адзення. Кейсі, 7. Вечорами золотом аж до ранку вышивала девчина вышиванку. Вышивала девчина, вышивала черную и червоную нитку слала.
Яна Старцева, твой выход. Калі ласка, займай 6-ю прыступку. Любяць цябе прыхільнікі, пільна сочаць і за тваім размяшчэннем на п'едэстале, і за пазіцыямі канкурэнтаў. І нават пры аддаленай пагрозе вокам гненна мабілізоўваюць сілы, хутка вызначаюць стратэгію і тактыку сумеснай барацьбы. Робяць усё магчымае, каб засцерагчы куміра ад залішніх хваляванняў і забяспечваюць Яне спакойнае знаходжанне на нашым музычным алімпе. Ну, што сказаць, малайцы, а сёння Яна 6-я. Вельмі камфортнае хіт-параднае месца. 5-е. Ну, як думаеце, каму яно дасталося па выніках бягучага тыдня? Даю падказкі. Гэта прыгожая дзяўчына, безумоўна таленавітая, зяючымі магнетычнымі вачамі, шчырай усмешкай, тонкім станам, карацей, прыемная ва ўсіх адносінах, сапраўдная любіміца нашых пастаянных гледачоў. Ну, вядома ж, гэта Валянціна Альшанская. Куды ветер веет, туды я хилюсь, что люди говорят, то я не боюсь, что люди говорят, то я не боюсь. Люди поговорят, да полягут спать, а я молоденька, с миленьким
яшчэ адны старажылы нацыянальнага хіт-парада. Кажу старажылы і маю на ўвазе час іх знаходжання ў чарце нацыянальнага хіт-парада. А калі браць не ўзрост па пашпарце, каму гэта цікава, а вось менавіта ўзрост душы, то яны яшчэ, ой, якія маладыя. Можа, таму ім і не спіцца на працягу, ой, якога працяглага часу. Не пакідаюць сілы і энергія Аксану Вечар, Кірыла Ермакова і Максіма Осіпова. Чацвёртыя яны сёння. Не спалося, моладзі, не драмалася, прыснілася моладзі мілага рука, прыснілася моладзі мілага рука, прачнулася молада мілага няма, прачнулася молада мілага няма. На трэцім месцы па выніках тыдня, па выніках вашага сябры галасавання апынуўся, дакладней на ім застаўся Віталь Пракаповіч. Вось адчуваю, да нас ён прыйшоў сур'ёз і надоўга. А мы, Віталь, зусім і не супраць. Заставайся з намі на радасць нам і ўсіх тваіх паклоннікаў. Ну, чаго маўчыш, Віталь? Спявай! Саченьку, я перейду річку, до дівчини на всю ничку. Я річку перейду, чобіт не замочу, щоб люди не знали, та й не
Зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько. Зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько. Свети височенько, показуй стеженьку, везу собі жінку, до матулі у хатинку. Везу собі жінку, до матулі у хатинку. А вось той, хто займае другую хіт-парадную прыступку, павінен не стамляцца выказваць словы удзячнасці сваім паклоннікам. Гэта ж не жарт! Сярэбраны медаль атрымаць, а я і не стамляюся. Я з задавальненнем выказваю словы падзякі вам, мае паклоннікі. Дзякуй вам вялікі за пастаянства. Ой, мне так шчыра сказаць сорамна на ўсю краіну пра сябе. Я лепей заспяваю, добра? Ой, Павла горлица лебяду, ой, Павла горлица лебяду, посылала горлика по воду, посылала горлика по воду. Див-див на сяло, кив мірна яго, яна любка яго, яна любить яго, яна пойде замуж за яго. Идите, горлику, не журись, идите, горлику, не журись, на чужие горлицы не дивись, на чужие горлицы не дивись. Див-див на сяло, кив мірна яго, яна любка яго, яна любить яго, яна пойде замуж за яго. Бо чужие горлицы улетять, бо чужие горлицы улетять, яны тебе горлика не схотять, яны тебе горлика не схотять. Див-див на сяло, кив мірна яго, яна любка яго, яна любить яго, яна пойде замуж за яго. Яна любка, яна пойде замуж за яго. Ну вось, дзявятка абвешчана, і нам нішто і ніхто не перашкаджае акунуцца ў творчасць лепшых яшчэ разок. 10-е месца. Гурт «Аура». Зреченьку через биструю Іскує Балян. 9-й радок. скочу. Отдай, мамочка, отдай, родная, за кого я хочу. Александр Патлес. 8-й. Так моє серце за тобою лякоче, як я колеси, що летять без масі. Я до тебе прилип, як свиня до грязі. Чарами, золотом, Кейсі сьогодні 7-я. вишивала дівчина вишиванку.
На 6-м месцы Яна Старцева. Валентина Альшанская у рейтингу 5-е. Что люди говорят, то я не боюсь. Оксана Вечер, Кирилл Ермаков, Максим Осипов, 4-е. Милая рука, проснулася молода, милая няма. Проснулася молода, милая няма. Ти місяченьку, 3-е место Виталь Прокопович. свети місяченьку, я перейду річку до дівчини на всю ничку. Ой, Павла горлица лебяду посылала Серебро в Ольги Сатюк. Посылала горлика по воду. Див-див на сяло. Надышоў час, калі я з радасцю і хваляваннем гатовая аб'явіць пераможцу нацыянальнага хіт-парада 100 песень для Беларусі. Хаця чаго там хвалявацца? З радасцю аб'яўляю. Леся Кодыш, Слава Нагорны, 1-е месца. Ура! Летел буран молоденький, те зелен сад, а в тым саде размаўлялі дзеўка і казак. Ти не выйдешь, дзяўчынанька, замуж за мяне. Я приеду со сватами завтра до тебе. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Отказала дзяўчынанька таму казаку. Ёсць у мяне ўжо каханы, верная яму. Зайшло сонца за ваконца, за зялёны сад, а ў тым садзе размаўлялі дзеўка і казак. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок.
Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце 3беларусь.бай. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКонтакце. Галасуйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Да сустрэчы праз тыдзень.